С 1 студзеня 2019 года можно бяспошліна ўвозіць у Беларусь товар коштам до 500 евро и вагой до 25 килограммов. Змены прадугледжвае рашэнне Совета Еўразійскай эканамічнай камісіі. Новые ліміты будуць дзейнічаць для жыхароў усіх 5 краін, якія ўваходзяць у ЕАЭС. Нагадаем, што да гэтага беларусы, якія ездзілі за мяжу на наземным транспарце, не часцей, чым раз у 3 месяцы, маглі правезці товар для асабістага карыстання вагой до 50 килограммов и коштам не выше за 1500 евро. Порядок обложения ввозными таможенными пошлинами, налогами неделимых товаров остался прежним. В настоящее время в отношении неделимых товаров и с 1 января 2019 года будет взиматься таможенные пошлины налоги по единой ставке 30% от таможенной стоимости, но не менее 4 евро за 1 килограмм. Что такое неделимый товар? Это тот товар, одна единица которого весит 35 килограмм и более. При этом в вес включается в том числе и упаковка. У бліжэйшы час у Беларусі могуць перагледзець ліміты на пасылкі за мяжы. Парог бяспошліннага ўвозу тавараў у міжнародных паштовых адпраўленнях можа быць павялічаны. Зараз ідзе праца над праектам указа, які будзе ўнесены на разгляд кіраўніку дзяржавы.